на дадзены момант паводле вашых адчуванняў ацэнак гэты канфлікт і вось абезгалаўленне так фактычна такой верхушкі афіцыйнай так Ірана ён больш яшчэ скансалідаваў рэжым іранскую частку вот этого грамадства, которое падтрымлівала гэты рэжым, ці все-таки аслабіў, вось на вашу думку, потому что агулам, ну і гэта ўжо ж вядома з розных так падобных гісторыяў, што все-таки такія інтэрвенцыі вонкавыя так умяшанні ў краіну, яны на пачатку кансалідуюць вакол сябе грамадства, так, бо ну, якби, людзі баяцца, так, яны разам. А вось у выпадку Ірана гэта адбылося, ці все-таки мы бачым, пакуль ще рана рабіць нейкія высновы? Ось, улічваючы тыя пажаданні, якія я чуў ад іранцаў яшчэ гадоў 15 таму, яны казалі, што яны з вялікай радасцю бы убачылі натаўскія самалёты ў сваіх нябёсах. Там, канечне, чаканне вось ад гэтых удараў вельмі вялікія. З іншага боку, мы бачылі адразу пасля пачатку удару маніфестацыі на вуліцах іранскіх гарадоў тых, хто падтрымліваў гэты рэжым. Вось у 20-м годзе, пагадзіцеся, у Менску мы не бачылі такога. Там усё ж такі грамадства крыху больш расколата, чым беларускае грамадства, хоць нам кажуць іншае. Вось. І там, канечне, скажам, кансалідацыя грамадства вакол вось гэтай ідэі змены рэжыму, вось яна хутчэй адбылася, чым кансалідацыя вакол рэжыму аятолаў. Вельмі характэрны кадр, на што я звярнуў увагу, пасля першых удараў 28 лютага яшчэ, стаяць вось гэтыя супрацоўнікі Басідж перад сваімі разбуранымі казармамі, штабамі і трымаюцца вось так за галаву. Гэта не жэст чалавека, які гатовы супрацьстаяць навале. Гэта жэст роспачы і адчаю. Вось я думаю, хутчэй вось гэтыя настроі пануюць цяпер сярод вось гэтых слупоў рэжыму. Апошняе пытанне, можа, яшчэ Віталь па этой тэме будзе хацець, але вось па якіх сігналах, па якіх знаках мы зразумеем, які бок эвалюцыянуе гэты рэжым, так? Ці ў бок сапраўды адыходу ад ранейшых гэтых практык, так? Ці большай мілітарызацыі, напрыклад, так, большая злобленасці на свет і гэтак далей. Хаця мы ведаем па заявах і Трампа, і з боку Ізраіля, што яны хочуць там дашчэнту фактычна гэты рэжым звонку знішчыць. Ну, это іншае пытанне, наколькі гэта магчыма. Вось на што звяртаць увагу? У які бок іранскі рэжым будзе развівацца? Я думаю, больш варта звяртаць увагу на іранскую вуліцу. Вось наколькі там пачнуць з'яўляцца людзі, якія будуць агучваць вось гэтыя антыаятолаўскія лёзунгі. Вось гэта будзе найлепшым знакам. Потым, я думаю, зменіцца танальнасць навінаў, увогуле інфармацыі, якая будзе паступаць з Ірану. Гэта таксама такі вельмі істотны будзе сігнал. Вось па характары паведамленняў, па характары матэрыялу, якія будуць узнікаць і з'яўляцца ў афіцыйных, скажам так, медыа, калі зноўку не забамбяць іхнія цэнтры, вось тады будзе вельмі добра зразумела, што адбываецца. Разам з тым мы бачым, што можа штосьці залежыць і ад вонкавага падтрымання афіцыйнага Тэгерану. Не так шмат саюзнікаў, у прынцыпе, але вось, напрыклад, Кітай, якога часамі адносяць вось да адзінай восі зла разам з Паўночнай Карэяй з Іранам, запатрабаваў ад Тэгерану не перашкаджаць пастаўкам катарскага звадкаванага газу і не бамбіць. Спадар Евгений, ці Кітай у дадзенай сітуацыі можа нейкім чынам выступіць супраць іранскай супрацьдзеяння тым атакам, якія здзяйсняе ЗША і Ізраіль? Значыць, Кітай – гэта таварыш вельмі прагматычны. Для яго прагматыка і я заўжды вышэй за ўсё астатняе. І тут, сапраўды, вось гэтыя удары па інфраструктуры звадкаванага газу ў Катары, яны ж ужо прывялі да росту кошту ў Еўропе на 70. Уже на 70. На 70. Так што гэта зноўку паглядзім на інфляцыю і на цэны ў нашых крамах. Потым і для Кітаю гэта тое ж самае, бо Кітай не ў меншай ступені залежыць ад танных энерганосьбітаў. Власна кажучы, вось гэты кітайскі цуд, ён не ў апошнюю чаргу пабудаваны на вось гэтай блізкаўсходняй нафце і газе. Вось гэта яму патрэбна. Ну, а далей, канечне, ён зацікаўлены, каб вось гэтай коркі вакол Армуза яны рассмакталіся, і каб не было больш перапынку. І ўсё было нармалёва, ён мог прадказваць, колькі паступіць гэтых вуглевадародаў у ягоную эканоміку і як яна далей будзе развівацца. Так што вельмі складаная сітуацыя для яго.
Бо з аднаго боку трэба падтрымаць, добра было б падтрымаць і захаваць свайго саюзніка, а з іншага боку гэты саюзнік стаіць колам на шляху гэтых вуглевадародаў, якімі харчуецца эканоміка Китая. Так, шановне господарство, я прапаную трошечки звузіць нашу перспектыву з Ірана вярнуцца на Беларусь і паглядзець скрозь Беларусь. Так, гэтыя падзеі іранскія. Александр Лукашенко тым больш сёння даў нагодаў для гэтага на фоне эканамічных правалаў унутры краіны і на вонкавых рынках. Сёння кадрава ператрос амаль 50 пасадаў у дзяржаўных арганізацыях і органах улады. Новыя кіраўнікі зацверджаныя ў сістэме дзяржкантролю і рэгіянальных камітэтах, асобны акцэнт на сілавым і навуковым блоку. Абноўлены склад дзяржаўнага сакратарыяту Савету бяспекі. Лукашенко запатрабаваў узмацніць падрыхтоўку афіцэрскага складу і усталяваць жорсткі кантроль за ёй як у войсках, гэтак і ў вайсковай акадэміі. Акрамя таго, прызначаныя новыя намеснікі старшыні прэзідыуму Нацыянальнай акадэміі навук, Лукашенко заявіў пра неабходнасць страсянуць акадэмічную сістэму. Гэта пра тое, чым займаецца афіцыйны Менск, калі ягоны у тым ліку стратэгічны Сатрасае кадры і паветра. Стратэгічны саюзнік цяпер сатрасаецца пад ізраіля-амерыканскімі бомбамі. Гэта можа і ёсць той адказ Александра Лукашэнкі. Вось мы, журналісты, шукаем, як адкажа, як адрэагуе Александр Лукашенко, бо пакуль што нуль гэтай рэакцыі. Ну, можа, вось гэтая замена, новае прызначэнне двух намеснікаў старшыні Рады бяспекі, гэта нейкі адказ ёсць. Ці вы пабачылі, як у дзеяннях улады Менску, якім чынам ён на гэта рэагуе? Конечно, побачыў. І вы толькі што гэта агучылі. Ніяк. У яго няма добрых крокаў вось у адказ на тую сітуацыю, якая склалася. І я б казаў, нават не ён галоўны, у каго няма крокаў. Владимир Владимирович, які сидіць, як вы ведаеце, дзе так, у бункеры, я думаю, цяпер. І у яго таксама няма добрых крокаў у гэтай сітуацыі. Я думаю, таксама усе звярнулі ўвагу на яго крайне млявую рэакцыю на тое, што адбылося. Разам з тым, Пуцін, напрыклад, правёў перамовы з шэрагам кіраўнікоў арабскіх дзяржаваў, там пазваніў наследным розным прынцам, занепакоены сітуацыяй, больш нічога такога не было. Ён, атрымліваецца, патэлефанаваў тым краінам, якія патэнцыйна гатовы ўступіць у вайну з Іраном. Так што тут мы бачым, няма добрых крокаў. Ну, Лукашенко, калі б ён патэлефанаваў на Блізкі ўсход, не думаю, што гэта нешта змяніла, бо і званок Пуціна таксама нічога не змяніла. Ён можа патэлефанаваць в Аман, бо толькі што таксама паведамляе BBC, яны ўжо факт-чекілі, праверылі, верыфікавалі гэтае відэа. Так, удар быў нанесены і па порту аманскаму, на які таксама афіцыйны Менск разлічвае для гандлю сваімі таварамі, так, прынамсі, было заяўлена раней. Чаму тады, Александр Лукашенко, чаму вы кажаце, што няма добрых рашэнняў у гэтай сітуацыі? Сёння акурат была ў яго выдатная трыбуна, былі сілавікі, так, былі рознага кшталту у яго там госці, з якімі ён мог гэта все выказацца. Чаму маўчыць? Ён чакае пазіцыі Масквы, якая все-таки ёсць такая-сякая. Ці ён все-таки хоча не згаваць, так сказаць, не толькі дзеда маскоўскага, але і амерыканскага? Ну, я думаю, за ягоную душу кажуць усе гэтыя прапагандысты афіцыйныя, так, якіх мы наслухаліся, ну, хто, канешне, меў жаданне іх паслухаць, я ў пераказе. І, власна кажучы, далей нічога. Вось ён можа там, адзінае, што можа гэта ператрахваць, так? Вось як ён там 30 год таму выйшаў на гэты трэк, так і працягвае ім займацца, бо іншых інструментаў у яго няма. Спадар Євген, раз ён так маўчыць, опасаецца гаварыць, то значыць, эта падзея можа мець каласальны ўплыў і на яго, на Беларусь у цэлым. Які гэта можа быць уплыў? Мы якраз сёння і запытваемся ў нашых гледачоў трансляцыі пра гэта, падзеі ў Іране. Гэта толькі палітыка ці эканоміка? Гэта вы яшчэ забываецеся на эмацыйны стан людзей. Я думаю, людзі ў Беларусі з такім, уздымам эмацыйным успрынялі навіны з Ірану. Тым больш, што была падрыхтоўка такая у студзені месяцы, калі мы ўсе перажывалі за гэтыя пратэсты, усе бачылі, так? Усе прыгадывалі, суадносілі з тым, што адбывалася і можа будзе адбывацца ў нашай краіне. І вось цяпер мы глядзім на тое, куды пойдзе вось гэтая сітуацыя. І ўсе, канешне, хацяць, каб перад намі ўзнік вось гэты прыклад,
мирной уже не атрымаецца, но такой больш-менш мягкай трансфармацыі, бо могуць быць вельмі жорсткія сцэнары, там з развалам краіны, з грамадзянскай вайной працяглай і так далей. Вось, што будзе ўсё ж такі мірны пераход да дэмакраты. І калі і дзяржава захаваецца, і, уласна кажучы, не захаваецца пры гэтым рэжым, які гэту дзяржаву трымаў там 30 з лішкам год. І тут, вось, уласна кажучы, для беларусаў, і, я думаю, не толькі для аналітыкаў і экспертаў, будзе вельмі цікавы прыклад, якім шляхам мы можам пайсці. Вось тут нават больш цікава, чым эканоміка і палітыка, на мой погляд. Бо мы пачнем уяўляць сабе сваю будучыню. А калі мы пачнем яе уяўляць, гэта ўжо гіганцкі крок у бок таго, што мы яе будзем ажыццяўляць. Ой, уже забыліся, як это выглядае. А трэба прыгадваць, і Іран якраз нам нагадвае. З іншага боку, я думаю, што Александр Лукашенко бачыць, што ў яго ў прынцыпе складаюцца добрыя адносіны з Дональдам Трампам, хаця той, напрыклад, у суботу перад пачаткам гэтай аперацыі супраць Ірану узгадаў Александра Лукашенко, толькі не назваў яго па імені і прозвішчу. Проста сказаў, што ёсць добры лідар Беларусі і так далей. На ваш погляд, можа быць, Трамп ввогуле забывае уласна пра гэтага Лукашенко, а калі пытаецца, то як бы ён мае нейкія асацыяцыі з Расіяй і вось нешта называе, але Лукашенко ўспрымае гэта сур'ёзна на свой рахунак. Як вы лічыце? Я думаю, што Лукашенко б, канечне, абраў, каб яго не прыгадывалі. Бо, уласна кажучы, вось прыгадывалі Мадура, прыгадывалі Іран. Вельмі кепска гэта скончылася для і Мадура, і Аяталы. Так што тут лепш, вось, калі сидзіць непрадказальны, у тым ліку для сябе, чалавек Дональд Трамп на пасадзе ў Белым доме, лепш сидзець ціха і не нагадваць пра сабе. Калі ён сам прыгадаў, тут сігнальчык можа быць вельмі непрыемны. Не тое, што ён сапраўды лічыць Лукашенко там вялікім лідарам Беларусі, а таму, што ён, у яго штосьці шоўкнула. І тут жа вельмі цяжка казаць, якую цэль наступная бярэ Трамп, маю на ўвазе. Можа ён вырашыць праз вось гэтага бліжэйшага саюзніка Масквы паказаць Маскве сваю магутнасць, наколькі ён можа паўплываць у гэтым свеце. Так, як ён зрабіў, уласна, з Венесуэлай і з Іранам. Таксама І Расія нічога не магла саюзнікі зрабіць. па аднаму саюзніка Расіі патрошкі, але адсоўваюць.